Прямая лінія са старшынёй Магілёўскага аблвыканкама адбудзецца 17 студзеня. Заўтра з 9 до 12 гадзін можа будзе звязацца з Уладзімірам Вікторавічам Даманеўскім. Задаць пытанне можна будзе па тэлефоне 80222-50-18-69. Футры і шапкі на суму каля 8 мільярдаў рашэннем эканамічнага суда Магілёўскай вобласці 15 студзеня накіраваны ў даход дзяржавы. Пра гэта паведамілі ў аддзяленні інфармацыі і грамадскіх сувязей ўпраўлення ўнутраных спраў аблвыканкама. Факт рэалізацыі 804 футраў і 85 шапак выявілі ў снежні. На тавара сутнічалі дакументы, якія пацверджваюць отпуск у рэалізацыю. У ходзе конкурсу «Трыумф» героям спорту 2014 беларусы змогуць абраць лепшых спартсменаў і трэнеру 2014 года. З 10 па 31 студзеня 2015 года сярод заўзятараў пройдзе папярэдняе галасаванне за прэтэндэнтаў на званне лаўрэатам конкурсу ў номінацыях «Каманда года», «Спартсменка года», «Спартсмен года» і «Трэнер года». Палажэнне і бюлетэні для галасавання будуць размешаны на сайтах арганізатараў конкурсу – прэзідэнцкага спартыўнага клуба, Нацыянальнага алімпійскага камітэта, Міністэрства спорту і турызму, а таксама ў сродках масавай інфармацыі.